З місією ушанаваць новых тысячнікаў прадпрыемства «Старобінскі» прыбылі першы намеснік старшыні, начальнік управлення па сельскай гаспадарцы і харчаванні Салігорскага райвыканкама Андрей Стельмашенко і лідар раённага прафсаюза работнікаў АПК Віктор Зубко. Колькасць перадавікоў на сёння складае 25 чалавек, і гэта толькі камбайнёры, а вынікі перавысілі адзнаку ў 46%. Па папярэдніх дадзеных гэты год абяцае стаць рэкордным па зборы збожжавых культур у рэгіёне. На пачатак жніўня аграрыі ўжо сабралі больш за 48 тысяч тонн збожжа, а сярэдняя ўраджайнасць складае ўражлівыя 45 цэнтнераў з гектара. Асабліва вылучаецца азімы ячмень, ураджайнасць якога перавысіла 50 цэнтнераў з гектара, што на 13 цэнтнераў больш у параўнанні з минулым годом. На сегодняшний день по Солигорскому району убрано 46% зерновой группы. Урожайность составляет 45 центнеров с гектара. На молот на сегодняшний день 48 тысяч тонн. В планах мы убираем на сегодняшний день озимую пшеницу. Выработка на комбайн составляет 17 гектаров. Поэтому это очень хорошие темпы взяты, и мы дальше продолжим. В течение 12 дней, я думаю, закончим уборочную страну.